ко мне уже в квартиру следователь из КГБ, Головач АЕ, и говорит: ваша мама террористка. На початку снежня Галина Дзербыш з Абухова перестала выходить на сувязь со своей дочкой. Мы пришли сюда, ну, естественно, смотрю, у курей света не включен, чтобы греться. Коты все голодные, собака голодная, все. Тоже смотрю, что, ну, и кролей никто ничего не кормил. Потом мне перезванивает уже моя сестра. Ну, и младшая говорит: так и так, маму забрали на беседу в КГБ. У чым дакладна падазраюць Галіну Дзербыш, родныя не ведаюць. Магчыма, ейны арышт звязаны з падпалам дому міліцыянта ў Волковыску. В ночь на 2 октября в Волковыский РОВД поступило 2 сообщения о поджогах автомашины и строящегося жилого дома, принадлежащего сотруднику органов внутренних дел. Цяпер Галіну Дзербыш трымаюць у гарадзенскай турме нумар 1. У доме на лецішчы спадарыні Галіны адбыліся ператрусы. Яе саму арыштавалі. Через неделю является тоже вот Головач АЕ, следователь из КГБ, и повторный обыск. Гаража, машину обыскивали, там все. Ну, то есть, я не знаю, что здесь вообще искали, что они хотели. У простого колхозника найти пенсионера-инвалида, то есть, ну, я не понимаю. Цеп-цеп-цеп-цеп-цеп-цеп-цеп-цеп-цеп. Здесь тоже у нас обыск был в курятнике, в сараях, в гараже. То есть, ну, просто везде, где можно. И в подвале, и на чердаке, там в чулане. Искали интересующие их вещества, которых в ходе обыска по их документам найдено не было. Адзіны доказ, за які зачапілася следства, чек з заправки з-пад Волковыску. Причем тут Волковыский, что я вообще не поняла. И я просто случайно, ну, как с ребенком фотографии делаю, сижу, смотрю, а у меня фотографии именно этого числа, это 20 сентября было, фотографии собаки. И мы ездили за собакой. Ну, естественно, назад ехали, то пришлось заправиться. Маму забрали, и сейчас мы с сыном уже и с мужем живем здесь, потому что надо смотреть хозяйство, все. Котов, собак бросают через заборы, заканчиваются сезоны, и все. И кого вот лечим, тоже за свой счет, волонтеры помогают, девочки гродненские. У ходе ператрусаў силовики вынялі компьютерную технику, на дом и летішча наклали арышт. Тоже компьютер разворотили, забрали жесткий диск из компьютера, провода, все пораскидывали это. Планшет забрали у мамы. Галіну Дзербыш за яе чуласць і неабыякавасць у Абухаве шмат хто ведае. Калі жанчыну арыштавалі, мясцовыя пачалі збіраць подпісы. Люди сами уже захотели написать ходатайство о том, что моя мама является адекватным, нормальным человеком, у которой свое хозяйство, все, людям помогает. То есть она даже собирает вещи, там, продукты какие-то, матерям-одиночкам помогает. А где баба? Баба. Где бабочка? Праз сваю актыўную грамадзянскую пазіцыю спадарыня Галіна мела канфлікты з прадстаўнікамі мясцовых уладаў. С Обуховским сельским советом, который написал на мою маму липовые характеристики, по итогу которые суд отменил и вынес выговор сельскому совету и нашему участковому, уже который по Обуховскому сельскому совету. То есть там было указано, что моя мама неуживчивая, значит, скандальная, неоднократно разбиралась на советах профилактики. Праваабаронцы падкрэсліваюць, Галіну Дзербыш затрымалі са шматлікімі парушэннямі. З таго, што ведама, то ўвогуле можна сказаць, што парушана агульная прэзумпцыя невінаватасці. З працэсуальных нормаў парушана тое, што, як я разумею, што не было панятых з боку, не было магчымасці у Галіны Дзербыш запросіць самой. Панятых былі толькі прывезеныя тымі людзьмі, якія ажыццяўлялі ператрусы затрымання. І хочу сказаць, што вельмі падазроная справа ў тым сэнсе, што Галіна Дзербыш ведамая грамадская актывістка, такая местачковая, якая ў Абухаве шмат каму дапамагала, з людзей, якія правы якіх парушалі. Яна таксама была актыўнай назіральніцай у некалькіх выбарчых кампаніях, у кампаніі праваабаронцы свабодныя выбары прыватнасці, выяўляла парушэнні выбарчага заканадаўства, і не выключана, што гэта можа магчыма з падачы нейкіх нават і мясцовых уладаў, яна была такім чынам вось зараз прышчэплена да гэтай справы Аўтуховіча. Анастасія упэўненая, справа супраць ейнай маці цалкам сфабрыкаваная. Мы дальше будем за маму бороться, сражаться, вот, и будем, как говорится, сражаться за то, чтобы ее признали политзаключенной.
24 снежня я ішоў вось па гэтай вуліцы на сустрэчу з чалавекам. І на гэтым скрыжаванні мяне прыпынілі 3 мужчыны ў цывільным. Яны якія прад'явілі пасведчанні супрацоўнікаў міліцыі, крымінальнага вышуку Івацевіцка РАУС. Павел Дайліт – незалежны журналіст. У Івацевічах яго добра ведаюць і чыноўнікі, і сілавікі. Тут стаяла машина, на якой прыехалі супрацоўнікі, яны сказалі ехаць з імі. Справа тычылася размаляванага плоту старшыні райвыканкаму. Гэты дом якраз знаходзіцца вось тут непадалёку. Журналіст напісаў для першага рэгіёну артыкул пра гэтае здарэнне, а затрымалі яго як сведку. Яшчэ і бачна трошкі той сцяг на плоце. У РАУСе Павла папрасілі здаць тэлефон у камеру захоўвання і пачалі дапытваць. Аказалася, што яны хочуць мяне яшчэ праверыць на паліграфе. Каб я на паліграфе сказаў, што я недатычны і не ведаю, хто пісаў на гэтым плоце. Ну і ў выніку давялося чакаць паліграфіста 2 гадзіны ў РАУС, і паліграфіст не прыехаў. Забраўшы тэлефон з камеры захоўвання, Павел адразу набраў сваё кіраўніцтва. Галоўны рэдактар мне распавёў, што у гэты час выдаляліся людзі з вайбер-чата і з тэлеграм-канала, у якім я быў адміністратарам. Я пра гэта не ведаў, мы з ім пагаварылі, я зайшоў у тэлеграм-канал і гляжу, я і сам выдалены. Рэальны трагічны. Вось ліквідаваная суполка, але ў выніку ўсе выдалены. Каб прасоўваць артыкулы першага рэгіёну, Павел Дайліт вядзе шмат розных каналаў ды чатаў. Аднак выдаленыя былі толькі чаты ў вайберы і ў тэлеграм драгічынскія. Іншыя яны не чапалі. Таму у мяне, канешне, падазрэнне, што гэта, магчыма, звязана з справай Сергея Гардзіевіча, нашага калегі, якога беларускія праваабаронцы прызналі палітычным зняволеным. А праз некалькі дзён да Паўла ды да галоўнага рэдактара першага рэгіёну і ганцавіцкага часу Пятра Гузаеўскага прыехалі з ператрусам. Яны шукаюць нейкія сведчанні пра тое, што Сергей Гардзіевіч пісаў нейкую абразу на Лукашэнку. Натуральна, якім бокам я датычны да таго, што нехта там, нейкі іншы чалавек, хай сабе і мой калега, пісаў недзе там нейкі каментар. Гэтая сітуацыя моцна абурыла журналіста. Умяшальніцтва ў прыватнае жыццё, парушэнне маіх канстытуцыйных правоў, таму што, натуральна, глядзелі маю перапіску. Я не ведаю, што рабілі з маім тэлефонам у гэты час. Перачыталі, з кім я там вёў ліставанне. 203 артыкул Крымінальнага кодексу Беларусі бароніць таямніцу перапіскі. Таму Павел напісаў на дзеянні міліцыі скаргу. Прыйшоў адказ з Івацевіцкага следчага камітэта, у якім паведамляюць, што мая заява перанакіраваная начальніку Івацевіцкага РАУС. Цяпер Івацевіцкі РАУС праводзіць разбіральніцтва паводле маёй скаргі на Івацевіцкі РАУС. Адмыслоўца адзначае, у гэтай сітуацыі, акрамя парушэння тайны ліставання, парушаны і шэраг іншых артыкулаў. Гэта група ў вайберу, калі яна выкарыстоўвалася для таго, каб распаўсюджваць, напрыклад, рэкламу, акрамя парушэння тайны ліставання, гэта прычыненне маёмаснай шкоды без прыкмета крадзяжу, артыкул 216 крымінальнага кодекса. Гэта, магчыма, можна разгледзець, ці ёсць склад злачынства, прадугледжаны артыкулам 351 камп'ютарны саботаж. І, безумоўна, тут, што называецца 100%, ёсць артыкул, ёсць склад злачынства, які прадугледжаны артыкулам 349 несанкцыянаваны доступ да камп'ютарнай інфармацыі. Ад 4 артыкула, безумоўна, штосьці з іх павінна знайсці сваё пацверджанне ў гэтай справе. Нягледзячы на вынікі праверкі, Павел Дайліт плануе працягваць пісаць скаргі ды адстойваць свае правы. Калі я сказаў, што я гатовы прайсці праверку на паліграфе па тым доме, то я хацеў бы, каб і яны цяпер адказвалі па закону. Якая б не была правапрымяняльная практыка, мы мусім усё ж трымацца закону і нагадваць пра тое, што і вы трымаецеся закону. Так было б і честно, і справедливо. Вот отсюда проходим вот этот весь угол.
Это вся наша жизнь, как я говорю. Документы у нас на это все есть. И до сюда. Свет падарункаў вялізны павільён на рынку ў Жабінцы, які ведае ўвесь горад. Адміністрацыя ж рынку прымушае гаспадароў яго зачыніць. Ну вот так тут все у нас сейчас в таком дурдоме в бардаке. Раньше было у нас очень красиво здесь. Все было заставлено полностью, полки, стеллажи, витрины. Здесь была детская игрушка, здесь цветы искусственные, там посуда. Потолок был весь, конечно, в люстрах, немножко уже вывезли. Павільён памерам 67 квадратных метраў сям'я пабудавала сама і працавала ў ім больш за 15 гадоў. А сейчас все приходится это собирать. Очень больно это делать, конечно, но делать нам ничего не остается, потому что в конце концов нам нужно все демонтировать. Демонтировать стены, пол, потолок, крышу, все убрать и вывести с торговой точки. Адміністрацыя рынку папросту не працягнула дамову арэнды з мужам Святланы Вадзімам. У нас на рынке в мире подарков систематическое нарушение по ковиду. Калі ж гэтыя сістэматычныя парушэнні адбыліся, Вадзім запытаўся ў санстанцыі. Было выявлено нарушение в части неиспользования продавцом средств индивидуальной защиты органов дыхания, маска. Но нам никто на подпись эти рекомендации не давал. Мы их не получали. И в санстанции лежит чистая, неподписанная рекомендация, которую можно напечатать в любой момент. А больше у нас нету никаких нарушений. Каб адстаяць свае правы, прадпрымальнікі пісалі ў пракуратуру, раённую ды абласную санстанцыі, райвыканкам, міжраённую гандлёвую базу. Ответы дублируются как под копирку. Пачалася гісторыя ліквідацыі павільёну летась, 18 жніўня. Тады сужэнцы разам з іншымі жабінкаўцамі выклікалі мясцовую адміністрацыю абмеркаваць фальсіфікацыі выбараў. Праз некалькі дзён пасля сустрэчы у іншай краме нашых герояў хтосьці разбіў шыбы. Сегодня ночью неизвестное лицо сделало вот это с моим магазином. Бросило 2 бутылки с пивом, разбило тройной стеклопакет, одно стекло осталось целое. А яшчэ праз некалькі дзён сюды прыйшлі з міліцыі. С 7 сентября, когда у нас в нашем магазине происходил обыск с изъятием документов, потом был обыск дома, тоже с изъятием документов, компьютера, ноутбук забрали. И потом был арестован счет. 2,5 месяца проверка была в УДФР по Брестской области, нас проверяли. Паралельна ішлі іншыя праверкі. Гигиена проверяла, потом у нас проверял располком, проверял точку. Санстанция проверяла, несколько раз мониторила эту точку. Нарушений не выявлено, все у нас по закону, работаем и стараемся, платим налоги. Дэпартамент фінансавых расследаванняў не здолеў знайсці парушэнняў нават на штраф. Адмыслоўцы раяць не здавацца і фіксаваць усе злоўжыванні. Взвешенно подходить к любой ситуации и максимально фиксировать вот эти все злоупотребления против людей. И именно концентрироваться на конкретных чиновниках, кто это все делает. Понимаете? Если милиция, значит, есть служба собственной безопасности, могут туда обратиться и сказать, что вот предвзято. Если прокуратура, у них тоже есть служба собственной безопасности, можно туда написать. Исполком, можно вышестоящий исполком. То есть надо, человеку, к сожалению, задействовать все механизмы правовые по конкретной его ситуации. За восень Святлана двойчы трапляла пад артыкул 2334. Але імпэту пакуль не губляе. Мы пытаемся сохранить рабочие свои места, которые у мужа 2 человека наемных. Я не могу людей выгнать на улицу. Он тоже придерживается такой же политики, потому что люди нам дороги. С одним из наших наемных работников мы проработали почти 15 лет вместе. А это жизнь. И хочу сказать, что если прессинг не закончится, может, будем думать что-то делать другое. Но, наверное, не здесь уже. Хотя об этом у меня мыслей пока нет.
Пры канцы снежня жыхарка Менску Вікторыя Кручкова атрымала ліст з цэнтру занятасці насельніцтва. Па-першае, вельмі класна датаваны 18-м годам. У самім лісце у нас уже 20-й год, на шчасце. Але тут мяне запрашаюць стаць на ўлік у цэнтры занятасці. То бок, хутчэй за ўсё, недзе я фігурую як туніятка. Я плачу як рэпетытар. Это адзіны падатак. Ну, як бы да пачатку 2021 года это было 36 рублёў на месяц. Ты доделала из этого документика задание? Вікторыя ўжо пару гадоў працуе рэпетытаркаю польскай мовы. Как успехи с домашним заданием? Мне кажется, к концу у меня уже не так много ошибок, Ага. как на занятии. Как на занятии. Ну смотри, это все на самом деле со временем будет становиться лучше. Если ты можешь прислать мне кусочек проверить какой-нибудь, то будет очень здорово. Я как раз прокомментирую и выпущу тебя на волю. Вікторыя намерылася даведацца ў падатковай інспекцыі, чаму яе лічаць беспрацоўнаю. Калі гэта раптам памылка, то хто за яе адказвае? Ну, бо так не робіцца. А калі не памылка, то чаму адбываецца так, што падаткі я плачу, але чалавекам, які працуе, я не з'яўляюсь? Інспектару падатковай параіў звярнуцца ў цэнтр занятасці насельніцтва. Я как бы не безработная. Я репетитор, как бы, да, то есть у меня есть работа. Скажите, я какие-то списки кандидатов, мне надо что-то делать. Ничего не надо делать. Даже письма имеют информационный характер. Только. То есть где-то вы когда-то числились безработными и рассылали всем эти письма. 6 гадоў таму ў нашай краіне быў падпісаны дэкрэт нумар 3. Паводле дакументу, беспрацоўныя мусілі плаціць гэтак званы падатак на дармаедства – 20 базавых велічыняў. У 2017-м гэта выклікала хвалю пратэстаў па ўсёй краіне. У адмыслоўца мы пацікавіліся, чаму грамадзяне атрымліваюць такія лісты. Прошел съезд КПСС, там партия выдвинула какие-то лозунги, надо их отработать. Я не отрабатываю. И на постсоветском пространстве это вот очень популярная штука. Там кто-то из властителей что-то сказал, и надо, если придут, спросят, а что вы сделали вот по декрету номер 3? Надо отчитаться. Надо написать, что мы разослали столько-то писем, столько-то людей нам ответили, мы провели вот такую вот работу. Вікторыя вельмі здзіўленая, што калісьці трапіла ў базу беспрацоўных. Я дагэтуль не разумею, у які перыяд свайго жыцця я магла не працаваць прынамсі паўгады, так, каб я недзе была ў базах беспрацоўных. Але жанчына, з якой паразмаўляла ў цэнтры занятасці, сказала, што я ўвогуле не мушу хвалявацца і ніякім чынам рэагаваць на гэты ліст. Што праўда, я ўжо пахвалявалася. Пишите нам на адрес. Глядите нас на сторонце belsat.eu. А таксама заходьте на нашу сторонку на Facebook ды ў іншых сацыяльных сетках. Дасылайце відэа і фота, што сведчаць пра парушэнне правоў чалавека. Нам блізкія вашыя справы.